Ну што, пачнем? Я могу пачаць з таго, што сёння прачытала навіну, дзе Квенцін Таранціна на Сандэнсе абураецца на сучасную кінаіндустрыю і літаральна кажа, што 2019 год быў апошнім годам нармальным апошнім годам у гісторыі кіно. Ну, бачыш, он салідарызаваўся і з намі, і з беларусамі, тым ліку. Ну, і гэта не абавязкова тычыцца кіно, а агулам жыцця, таму што пасля 19 гэта такі залаты лічы век, да якога хацелася б, магчыма, камусьці і вярнуцца, але не атрымаецца ўжо. Ну, таму што кіно звязанае з жыццём непасрэдна. Ну, так. Ён жа там абураецца менавіта на тое, што пачалася пасля хвалі каранавіруса вось гэта папулярызацыя стрымінгаў, індустрыя змяняецца і гэтак далей, таму ён не спяшаецца здымаць свой апошні фільм. Я гэта чытаў таксама, што ён не спяшаецца здымаць. Мне спадабалася ягоная паралель і наша паралель, якую мы стварылі, праз тое, што ў нас таксама 19-й год, апошні найлепшы год. Ну так, гэта бачыш і ў Амерыкі тое ж самае і ў Беларусі, нават без уліку падзей, які звязаны там з развіццём там кіно, все не імкнуцца вярнуцца ў гэты час да 20-го года. Цудоўны быў год, што сказаць. Так, пры мікрафоне Тарас Тарналіцкі. Юлія Алексеева. Вітаем у падкасці. Вітаем. Кінотеатр Беларусі. У новым годзе. У новым годзе, так. Мы, нарэшце, адпачылі, паглядзелі ўсе калядныя фільмы, але пачнем з сумнай навіны. Памёр Дэвід Лінч. Ой, сапраўды памёр. Гэта, насамрэч, самая важная падзея, якая адбылася ў мінулым годзе, з улікам увогуле яго спада ў сэнсе кінавытворчасці, то бок такіх значных фільмаў не было, а тут такая вялікая фігура, якая трымала фактычна вось гэты алімп аўтарскага кінематографа яшчэ апошнія 3 дзесяцігоддзі. Ну, прычым пры тым, што ён не здымаў даўно ўжо новых фільмаў. Яго апошні паўнаметражны фільм выйшаў у другой палове нулявых, гэта «Унутраная імперія» была. Таксама вельмі такі авангардны фільм нават для Лінча, асабліва па эстэтыцы, візуальнай эстэтыцы. Вось. А так ён апошнім часам быў у Ютубе, здымаў там ролики, записываў відэа там вітанкі з Лос-Анджелеса. І гэта, ведаеш, ёсць такая думка адносна таго, што Лінч памёр сумесна з тым Лос-Анджелесам, які згарэў у пажары. Таму што ён жыў у Лос-Анджелесе і ён казаў там фактычна напрыканцы там некалькі месяцаў, ну, ў мінулым годзе ён пісаў, што ён хварэе на эмфізему лёгкіх, што яму нельга пакідаць дом. І вось ён знаходзіўся ў доме, але праз пажары яму трэба было тэрмінова пераехаць да адной са сваіх дачок. Напэўна, гэта паўплывала на яго здароўе, ён, ну, вось канал, на жаль. І з ім згарэла вось гэтая там старая частка, прынамсі, Галівуда, дзе жылі, у тым ліку, і зоркі галівудскія. І гэта ў пэўным сэнсе сімвалічная падзея, у тым сэнсе, што вось такая значная фігура сыходзіць і частка таго часу, якую ён сабой аліцтвараў, вось яна таксама сышла. То бок зараз новы час вось стрымінгаў, пра тое, што ты якраз і казала ў самым пачатку, што не вельмі падабаецца Квенціну Таранціна, таксама вельмі аўтарскому, вельмі нетыповаму рэжысёру галівудскага ці амерыканскага кіно. Але яшчэ была тэорыя, што яшчэ раней 2 гады таму Лінч перастаў рабіць свае гэтыя прагнозы надвор'я і лічбы дня менавіта пра смерць кампазітара Анджела Бадаламенці, і была тэорыя ў фанаў, што ён такім чынам перажываў тую страту блізкай асобы. Ось, і тады ўвогуле сышоў з публічнай прасторы. А апошні, дзе ён з'яўляўся, гэта быў, здаецца, фільм «Фабельманы» Спілберга. Ён іграў Джона Форда. Так, гэта такая цудоўная сцэна, дзе ён пытаецца ў галоўнага героя, што для цябе мастацтва, апішы гэтую карціну. Ой, вельмі раю паглядзець, вельмі сентыментальны, круты фільм Спілберга, аўтабіяграфічны фільм Спілберга. Ёсць. Ось, пазамінулага года. А якія ў цябе любімыя фільмы ў Лінча? Што ты можаш? Я, дарэчы, збіраюся зрабіць перагляд. Я хачу зараз, коли пайшла такая нагода, пераглядзець усяго Лінча. Пачала пакуль з чорна-белай класікі. Я на мінулым тыдні пераглядзела «Галаву гумку» і «Чалавека-слана». Збіраюся ісці далей, але перад гэтым без нагоды апошняе, што я Лінча глядзела, гэта быў фільм «Wild at Heart»,
Дзікія сэрцам. Гэта, мне здаецца, самы папсовы фільм Лінча, але ён такі прыгожы, такі круты і такі пазітыўны. Я была вельмі ўражана тым, што я не ведала, што ён мог рабіць такое пазітыўнае кіно, як «Дзікія сэрцам». Таму, да, я яго таксама хачу яшчэ пераглядзець. Ну, акрамя іншых фільмаў, які, як, напрыклад, «Малхолланд Драйв», які можна, мне здаецца, увогуле бясконца разоў пераглядаць і кожны раз знаходзіць там нешта новае. Он такі, як галаваломка, яго, як ні круці, заўсёды нешта новае знаходзіш, нейкі іншы ракурс, іншае тлумачэнне, таму што, ну, весь кінематограф Лінча — гэта ўвогуле такі наратыў розных вобразаў, то бок гэта не такая лінейная нараталогія, умоўна, аповед звычайны. Гэта заўсёды некая прыгода. Ты калі туды трапляеш у гэты свет, ты не можаш ввогуле нічога разумець. Яго можна па любой тэорыі там філасофіі альбо псіхааналізу тлумачыць. Заўсёды знойдзецца пэўны чалавек, які яго зможа раскласці так, як яму патрэбна. Пры гэтым сам Лінч заўсёды заяўляў, што яго кіно немагчыма патлумачыць, ён сам не тлумачыў гэта. Ён казаў, што яго можна неяк адчуць, неяк вось прасякнуцца гэтымі эмоцыямі, а ў яго эмоцыі былі заўсёды такія вельмі звязаныя з трывожнасцю, са страхам, са смерцю і з надзеяй тым часам. То бок гэта ўсё было так перамяшана ва ўсіх яго працах, там і «Голубым аксаміце», напэўна, першым яго фільме, дзе склалася яго мова, кінамова вось такога незразумелага, але вельмі яркага аўтара. Таксама «Малхолланд Драйв», ну, безумоўна, і, канешне, «Шасэ ў нікуды». Гэта таксама такі важны фільм, мне падаецца, які можна бясконца пераглядаць. Ён там, як лента Мёбіуса, такі перагорнуты, яго... Ён пачынаецца фактычна там, дзе і скончваецца. То бок гэта такая агульная гісторыя. І гэта вельмі крута, таму што зараз, на жаль, такіх аўтараў амаль няма. Ён быў прадстаўніком такога новага Голлівуду. Хоць яго да яго не адносяць, но тое, што ён рабіў, гэта былі эксперыменты да самага апошняга часу. Там нават то, што ён рабіў вось гэтыя звароты ў Ютубе і у тым ліку і Ice Bucket Challenge, які быў 2010, і тое, што ён рабіў, звяртаўся да Владзіміра Пуціна. То бок чалавек цалкам з розных сфераў, такі чалавек рэнесанс, які мог рабіць все, што хацеў, і меў у гэтым поспех. Ну, то бок там і фатаграфія, і мастацтва, і музыка, і кіно, канешне. Заўсёды знаходзіў падыход для кожнага з гэтага мастацтва, то бок мог сябе неяк выразіць. Дарэчы, «Унутраная імперыя» здымалася ў Лодзі. О, так. Я бачыў фотаздымкі, дзе ён там усміхаецца ў нейкім ангары, лодзінскім ангары. Трэба пілігрымку потым зрабіць да Лодзі. Ну так. Пераглядзець яшчэ раз фільм. І з'ездзіць, паглядзець, як там, што тыя лакацыі, дзе здымалася карціна. Пайшла эпоха разам з Давідам Лінчам, это напэўна, але мы можам тут зрабіць такі бридж у самую актуальную навіну гэтага месяца для беларускага кіно і узгадаць чалавека, якога чамусьці называюць беларускім Лінчам, хаця я ведаю, што і ты тут не згодны, і я не згодная. І зараз распавядзем чаму. Менавіта кажам пра рэжысёра Юрыя Семашку, чый фільм будзе прадстаўлены ўжо ў наступным месяцы на Берлінале. Так, гаворка... Вялікі поспех. Так, сапраўды, гаворка пра фільм «Лебединая песня» Фёдора Озерова. Гэта стужка ігравая, паўнаметражная, мікрабюджэтная, таксама трэба падкрэсліць. Яна фактычна была знята там за 4000 еўра, а там потым вось пішуць розныя выданні, там і Deutsche Welle, і Reform, і Еўрарадыё таксама. Пра тое, што там бюджэт нашмат больш, але там падключыліся проста прадюсеры, я просто ўсё высветліў, я тут ужо з усімі паспеў паразмаўляць. З усімі паспеў паразмаўляць, зрабіць размову з прадюсерам праекта Леонидом Калетенем для «Зеркала» і стрым з суаўтарамі на Еўрарадыё. Вось. Агулам гэты праект падтрымала нямецкая студыя у сэнсе гуказапісу, і літоўская студыя ў сэнсе каларыстыкі, яна будзе вось прасоўваць праект. То бок фільм на Берлінале прадстаўлены фактычна двумя краінамі, не Беларусю, не Беларусю, гэта вельмі важна. То бок гэта беларускі праект, але ён прадстаўляе Германію сумесна і Літву. Наколькі я разумею, гэта драмедзі. Калі коротка распавядаць, гэта гісторыя пра музыку таго самага Фёдора Озерова, кого грае актор Вячаслав Кміт. Падзеі адбываюцца там упрыканцы года, і ён шукае свой
швэдар з рамонкамі, каб пачаць записываць музыку і ствараць песні. А пры гэтым все чакаюць канца света, трэцюю сусветную вайну. Яго гэта все не цікавіць, яго цікавіць іншыя пытанні. Вось паглядзім, што атрымалася ўсё ж таки, таму што для Юрыя гэта дэбютны праект. Дагэтуль ён здымаў толькі кароткаметражныя фільмы, анімацыйныя фільмы таксама. Атрымліваў узнагароду, але гэта былі такія невялікія фестывалі, беларускія пераважна такі вельмі рэгіянальныя, а тут Берлінале гэта трэці ў спісе сярод найбольш вялікіх і ўплывовых фестываляў Еўропы, такі больш сацыяльны серыял, і тут вельмі важна, што сам фільм не сацыяльны, ён такі пазбаўлены, на мой погляд, амаль маркераў часу, акрамя прачування вялікай некай наступнай вялікай вайны, катастрофы, але галоўны ж акцэнт там на ўнутраным свеце гэтага героя. Так ёсць. Паглядзім. Я, дарэчы, я нічога не могу сказаць адносна зместу, тому што я не чытаў ні сцэнар, не глядзеў гэты фільм яшчэ, але ў мяне таксама вельмі такое трывожнае прачуванне, не ў сэнсе, што я... Боишься расчаравацца ці чаму? Я хочу паглядзець. Мне заўсёды, когда ёсць жаданне нешта зрабіць, чаго я хачу, у меня ёсць такі мандраж, гэта ўжо мандраж. Таму што сярод беларускіх праектаў, як ты таксама узгадала, гэта не проста поспех ігравых праектаў, які траплялі ў секцыю, адну з секцый Берлінале, амаль не было апошнім часам. Гэта былі альбо дакументальныя праекты, як фільм «Смеласць» Алексея Палуяна, які выйшаў у 2021 годзе. Быў яшчэ дакументальны фільм таксама ў форуме Юрыя Хашавацкага «Звычайны прэзідэнт». Так, звычайны прэзідэнт, я просто не памятаю, як ён дакладна перакладаецца. Чакай, чаму ён быў на форуме, калі гэта ж стары фільм? Але ён быў у 97 годзе. Маеш на увазе тады яшчэ. Тады. Былі яшчэ фільмы «Бабі Яр» у 94 годзе, гэта нямецкая капрадукцыя была з Беларусю. І быў яшчэ фільм «Урокі персідскага». Але гэта быў спецпаказ, і гэта таксама была супраца Беларусьфільма з расійскай студыяй, але Беларусьфільм там быў проста запрошаны бок, і ён там выдаткоўваў рэсурсы, то бок ён не распрацоўваў мастацкую частку. А тут фільм, які распрацоўвае гэтую частку, і гэта вельмі важна, таму што дагэтуль такіх праектаў, які маглі б нечым зачапіць, і гэта зрабілі Беларусі, такого яшчэ не было. І гэта, канешне, круто. Я што могу сказаць? Я могу сказаць, што я трошку ведаю пра фільм, я ведаю змест гэтага фільма. Я, безумоўна, яго яшчэ не глядзела, бо ён яшчэ не выйшаў нідзе. Але я ведаю, пра што ён. Таму ў мяне таксама ёсць такі мандраж і цікавасць паглядзець, што выйшла ў Юры. І таксама мне вельмі цікава будзе назіраць, як Вячаслав справіўся з гэтай ролю, таму што я Вячаслава ведала раней як музыку. Слухала ягоныя песні, і у мяне ёсць такое невялічкае спадзяванне, можа, некаторыя кавалкі будуць нават у самім фільме, як песні Вячаслава слэш галоўнага героя. Не ведаю, наколькі гэта можа быць спойлерам ці не спойлерам, але это просто я такія чуткі чула. Гэта будзе класна. Слухай, гэта мне нагадвае трохі 60-е гады фільмы Турова, у якіх удзельнічаў Высоцкі. Ён жа якраз пісаў для першых фільмаў Турова музыку, і для «Сыновья ідуць у бой», і для «Я родам з дзяцінства». То бок можна лічыць пэўным мосцікам да такого часу, да такіх пэўных 60-х, толькі ў нас зараз адчуванне, што час не такой не адлігі, а хутчэй такой сталініаны, такой вельмі позняй. Тады ж таксама была ж холодная вайна, ўсё ж такі. Так. Цяпер яна не такая полухолодная. Гібридная вайна. Цікава, паглядзім. Я запытала Юру, і спадзяюся, што пасля прэм'еры і ўжо ў наступным месяцы у нас атрымаецца яго запрасіць сюды, калі ён вернецца ў Варшаву, і будзе вельмі крута з ім паразмаўляць больш ужо і пасля прагляду фільму, і ўвогуле пра ўражанне ад Берліна, і пра яго самого, тому што цікавая гісторыя. Юра ўсё ж такі самавук, які ніколі не вучыўся ў кінашколе, ён цалкам пачаў здымаць фільм просто сам, з сябрамі, і так паступова. Вось чалавек дайшоў з першым поўным метрам на Берлінале, таму гэта фенаменальна. Я б яшчэ таксама дадаў, у сувязі якраз з намінацыяй Юры на Берлінале ўзнікла дыскусія.
такая у кінематаграфічных колах. О, так, сплетенькі, Так. Сэнс просто ў тым, што гэта безбюджэтны праект, і гэта праект, які паўстаў, я лічу не толькі дзякуючы, але і дзякуючы у тым ліку камандзе Стужкі і Юры, але і арганізацыі БФН, гэта Belarusian Filmmakers Network, то бок сетка кінематаграфістаў, якую фактычна, ёй не кіруе, але сустваральнікамі з'яўляецца Леонид Каліценя і Максим Жбанкоў, і таксама Владимир Козлоў. І вось Владимир Козлоў стварыў інкубатар такого незалежнага кіно, вось які выдатковыя там мінімальныя грошы, там вось спачатку увогуле было 2500, а якія трансфармаваліся ў 4, гэта увогуле нічога не вырашае. Гэта гучыць усё роўна вельмі страшна, таму што я памятаю, я глядзела, як BFN прамаваў гэтую сваю праграму, тыпу даючы прыклады, якія сусветныя рэжысёры пачыналі з нізкабюджэтнага кіно. І там быў прыклад гэта першага фільма Джармуша «Отпуск без канца», якім, дарэчы, тут напісана ў Вікіпедыі бюджэт быў $12,000, ўсё ж такі трошачку болей. Значна болей. І гэтак далей. То бок яны спрабавалі прамаваць гэта праз тое, што вось шмат хто з вялікіх пачынаў з такого нізкага бюджэту, таму не бойцеся, падавайцеся на гэтае кіно, але, гэта ўсё роўна так 4000, Гэта амаль нічога. Трэба быць такім рок-н-рольшчыкам, як Юра Семашка, просто, каб здымаць за 4000. Так, ці Мікіта Лаўрэцкім, якому ўвогуле не патрэбен бюджэт, прынамсі, ён так пазіцыянуе сваю творчасць, што ён здымае ў эстэтыцы там беларускага конченага кіно. Калі вось такая цытата, цытаваць яго цалкам. Гэта назва ягонага жанру, не? Так, але сутнасць проста ў тым, што вось гэты прэцэдэнт, што адабралі фільм амаль безбюджэтны на Берлінале, шмат каго хвалюю там з такіх больш прафесійных рэжысёраў, у якіх есть, не ў тым сэнсе прафесійных, а ў тым сэнсе, што яны атрымалі кінематаграфічную адукацыю, праходзілі розныя там шляхі, каб трапіць на вялікія фестывалі ад кароткаметражных прац там да паўнаметражных. То бок у гэтым сэнсе іх Юра трохі абышоў, я лічу. На гэтым як бы ляжыць канкурэнцыя, не? Так і ёсць. Але сэнс проста ў тым, што людзі баяцца тое, што гэта можа паўплываць на магчымасць заходніх фондаў, асабліва звязаных з ЕС, не вырашаць выдатковаць грошы, такі можа ствараць нейкі фонд, ці дадатковае фінансаванне, такое базавае хаця б, для беларускіх праектаў. Таму што зараз, я лічу, прынамсі, са мной Леонид Каліценя не згоден, і ввогуле ўсё кіраўніцтва сустваральнікаў вось гэтых БФН са мной не згодна ў тым, што беларускаму кіно там патрэбны грошы. То бок яны лічаць, што не ў грошах праблема. Я лічу, што ў гэтым якраз і праблема. Мне падаецца, што нам не толькі не хапае як бы фонда кіно, які будзе выдаткоўваць, там нешта размяркоўваць, там даваць нейкую падтрымку, але ў нас няма зараз амаль фактычна няма. Вось в гэтым годзе таксама падбіваў гэтыя разлікі, дзе можна знаходзіць фінансаванне, і іх амаль не засталося. То бок няма тых крыніц, які маглі б спансаваць там нейкія праекты ігравыя ці хаця б дакументальныя зараз у Еўропе. І тое, што вось гэты фільм выйшаў, гэта можа стварыць вось такі прэцэдэнт адносна таго, што еўрапейскія вось фонды ці чыноўнікі глянуць, што глядзіце, у нас ёсць фільм беларускі, які цалкам паўстаў там за мінімальныя грошы. Так можа ім не трэба гэтым беларускім кінематаграфістам даваць грошы дадатковыя, там ствараць ім нейкі фонд, каб там ствараць свае фільмы. То бок гэта... Ці сапраўды яно так працуе? Я не думаю, што гэта працуе так, гэта такая палемічная проста думка. Я не думаю, што яна там моцна на штосьці ўплывае, але людзі, прынамсі, гэта абмяркоўваюць. Я проста кажу, што я чуў і у якіх абмеркаваннях сам удзельнічаў. Мне таксама гэта не падаецца як бы праблемай. Мне падаецца, наадварот, гэта стварае, падсвечвае іншыя праекты, і праз тое, што там беларусы таксама апынуліся ў складанай сітуацыі не толькі у сацыяльным сэнсе, але і ў творчым сэнсе, што няма грошай, і вось, але ім удаецца нешта рабіць такое выбітнае, што вось яны могуць трапляць
на Берлінале. Конечно, не ўзровень яшчэ Канаў і Венецыі, але, ну, прынамсі, ўжо такі падмурак пэўны ёсць, каб ад чагосьці адштурхоўвацца і ісці далей. Ну, так, мне таксама здаецца, што просто да Венецыі яшчэ шлях даволі доўгі, таму это нармальна, што зараз на такой прыступцы знаходзяцца кінематаграфісты, там, можа, яшчэ праз некалькі гадоў, можа, будзе гэта інакш, як бы людзі будуць працаваць, напрацоўваць гэты капітал, і, хто ведае, можа, ўжо і праз некалькі гадоў і на Канах побачым нешта. Ну, прынамсі, можа, не ў асноўным, зразумела, конкурсе, але там у іншых секцыях, напрыклад, там тыдзень кінакрытыкі, ці там гарызонты, ну, то бок, ёсць розныя варыянты, як засвеціцца. Галоўнае, як бы, каб была магчымасць ствараць. Пакуль што, вось, на жаль, асабліва пасля таго, што прыняў Трамп, калі хто не ведае, там на 90 дзён вся падтрымка розных праектаў сацыяльных, там гуманітарных, культурных, яна абрэзана для ўсяго света. Зараз ідзе... Яна абрэзана толькі ЗША, як бы іх ёсць уже іншыя фонды, з якіх можна... Есть еўрапейскія фонды таксама, так. Ну, то бок, нешта засталося, но ўсё ж такі Амерыка была такім галоўным донарам. Нават для культурніцкіх праектаў? Ну, у том ліку, вось, напрыклад, быў фонд такой DMI, які, вось, напрыклад, дапамагаў у мінулым годзе ствараць кароткаметражны фільм для Андрэя Кашперскага «Суд мёртвых». У гэтым годзе яны яшчэ да таго, як стала вядома, што будзе замарожана гэтая падтрымка, яны сказалі, што яны не будуць працягваць дзейнасць. Ну і гэта як бы, а нават калі б яны ўжо і сказалі, яны яе не прыцягнулі, таму што яны фінансаваліся з USAID, і гэта тая арганізацыя, якая таксама прыпыніла працу зараз. Засталася ў чаканні пэўных рашэнняў з іншага берага, вось так. Фільм Кашперскага «Суд мёртвых» все ж ты выйдзе. Ну, фільм выйдзе, ён уже гатовы, ён будзе паказаны таксама на Берлінале. Ну, як паказаны? Ён будзе удзельнічаць у пітчынгу. То бок ён яшчэ не да канца зроблены? Не, ён зроблены да канца. Я глядзеў соцсеткі Андрэя, ён як бы не хаваў гэта такая публічная інфармацыя. Просто яны будуць шукаць зараз фінансаванне для паўнаметражнага праекта. Ну так. То бок гэта быў, яны стваралі гэты фільм, каб зрабіць такое пэўнае прома, але мастацкі якаснае, каб яно ператварылася, вось як, напрыклад, як фільм «Мары», там нажыва на «Пад шарым небам», такі паўнаметражны фільм, таксама звязаны з беларускай рэчаіснасцю, там гісторыя распавядаецца пра суддзю, якая судзіць пратэстоўцаў, які ўдзельнічалі ў мітынгах супраць улады і адсуджвае ў іх маёмасць. І там пэўныя людзі паміраюць і пачынаюць да гэтай суддзі прыходзіць у начах і па начах, то бок гэта такі сацыяльны іранічны хорар. Я яго таксама не глядзеў, я ведаю толькі у агульных рысах, пра што гэта будзе, але, прынамсі, таксама цікавы патэнцыйна праект, я думаю, які мы пабачым ужо ў гэтым годзе. Ну, спадзяюся, таму што не хапала у гэтым месяцы, вось на пачатак года нейкіх гучных прэм'ер. У нас была вось навіна пра Берлінале, але прэм'еры яшчэ нейкіх не адбылося. Адзіная гучная прэм'ера, якая была за гэты месяц, здаецца, фільм «Фенікс» пра Алексея Аталая у самой Беларусі, але мы ўжо не будзем пакуль пра гэта абмяркоўваць. Прынамсі, мы яшчэ не глядзелі. Ты глядзеў яшчэ фільм? Не, у меня ёсць уже копія для прагляду, але я яго не глядзеў. Мы вельмі чакаем рэцэнзію на найлепшы фільм гэтага месяца ў Беларусі. Але так, перайдзем давай да актуалачкі. Скажы, калі ласка, што ты цікавага глядзеў у гэтым месяцы ў кінотэатры? Ой, насамрэч амаль нічога зноў не глядзеў, таму што не быў нейкі то адно, то іншае. З такого крупнага глядзеў толькі, напэўна, «Носферату», які мне запомніўся. Цікавы, дарэчы, праект. Ён мне вельмі спадабаўся, таму што я яго чакаў яшчэ ў мінулым годзе. Я вялікі фанат фільма «Мурнау» 24-го ці 22-го года выпуска гэты фільм. Ён не вельмі падобны на фільм «Мурнау». Мне падаецца, гэта, калі мне вось спыталі, як можна яго ахарактарызаваць, то бок гэта хутчэй такі рэмейк, але ад фаната, які быў улюблёны ў арыгінал. То бок Роберт Эггерс зрабіў такую вельмі якасную копію, пазбаўленую там нейкага крынжа, які быў у першай стужцы. Там ёсць такія сцэны, напрыклад, калі там Носферату носіць свой гроб.
у перамоцы гэта вельмі так, ну, ты бачыш, як вампір там нясе нейкі гроб там праз всю так вуліцу, і гэта трохі, ну, трохі смешна выглядае. Не атрымаўся у Эггерса просто такі сімулякр, тому што Мурнау здымаў на падставе арыгінальнага рамана пра Дракулу, зрабіў сваю версію, а тут рэжысёр зрабіў сваю версію на падставе версіі Мурнау. То бок ужо такая копія трошки атрымалася. Гэта у Мурнау гэта быў постмадэрнізм у той момант, калі яго не існавала ўвогуле. Так. Але тое, што зрабіў зараз Эггерс, гэта хутчэй метамадэрн, таму што ў яго такі зняў вельмі пэўным сэнсе шыры фільм, вельмі эстэцкі, вельмі такі візуальна насычаны і атмасферны, але пры гэтым вось пазбаўлены нейкай актуальнасці. То бок ён слаба стасуецца з тым, што некай павесткай актуальнай, там, грамадскай ці сацыяльнай. Ой, не, зусім не аб гэтым. Ну, але, ну, гэта просто про тое, што ён такі вось мастак, вельмі паглыблены ў сам працэс, ён не спрабуе нешта маніфесціраваць, ён робіць менавіта тое, што лічыць патрэбным для сябе у сэнсе такого вялікага кіно. І гэта, канешне, не ўсім, напрыклад, замежным крытыкам падабаецца, то бок там не ўсе хвалілі гэты фільм. Хтосьці яго параўноўваў таксама з такім жывым трупам, якім з'яўляецца граф Орлак, якога грае, дарэчы, забыў. Біл Скарсгард. Біл Скарсгард, так. Але вобраз які круты. Ну, вобраз вельмі класны. Супер, гэта ўпершыню ты бачыш вампіра не як такога эстэтаніка, там, графа і гэтак далей, а такого сапраўднага карпатскага гуцула. І это мне вельмі спадабалася. Это першае, што я адзначаю ў гэтым фільме, гэта тое, які вобраз герою вампіру быў створаны. Упершыню такі бачу. Так і ёсць. Шмат хто гэта падкрэслівае, што вось гэты грым, які там шмат гадзін накладалі на Скарсгарда, як ён працаваў са сваім голасам, таму што яго такі глубінны гартанны гук, які ён выдае. Там ён працаваў з опернай спявачкай адкульсьці з паўночнай Еўропы. Ён размаўляе з героямі так, нібы сам ляжыць у зямлі. То бок там такі гартанны голас, такі глыбокі, і ён так цягне гэтыя словы з такім акцэнтам цэнтральна-еўрапейскім. Гэта вельмі моцна выглядае, асабліва ў кінотэатры, калі глядзіш, калі вось у вас будзе магчымасць, абавязкова ідзіце ў кіно, не глядзячы на тое, што фільм ужо ёсць у сеціве. І дарэчы, ведаеш, ёсць такая шутка, што ў сеціве выйшла больш поўная версія гэтага фільма, што, маўляў, для кіно фільм скарацілі на 9 хвілін. І мне падаецца, я зараз вельмі хачу гэта параўнаць, таму што калі я глядзела яго ў кіно, мне падалося, што там сапраўды быццам некаторыя сцэны былі выразаныя, прынамсі апошняя сцэна, ну, ноч неяк занадта хутка прайшла, мне падаецца, нешта яны адтуль прыбралі, таму цікава будзе таксама параўнаць, што менавіта было выразана з яго. Ну так, гэты асабліва вось гэта апошняя сцэна, эпілог, яна зменена, дарэчы, у Мурнау трохі па-іншаму ўсё выглядала, яна як бы паўтарае гэтую, не буду спойлерыць ужо тут, але арыгінал, але пры гэтым там зробен акцэнт на тое, што ўсё ж такі гераіня сама з'яўляецца пэўным сэнсе ахвярай і рухаючым элементам гэтай гісторыі, таму што яна прымае рашэнне, каб вырашыць гэту сітуацыю на карысць людзей і усяго горада. Ну так, там яшчэ было, ну, па-перше, мне здаецца, тут таксама нейкая, можа, ёсць гэта перакрутка, што ён просто сам хацеў падкрэсліць больш ролю жанчыны ў гэтай гісторыі. Так. Ну і плюс так, яны дадалі тут, ён дадаў у гэтым фільме трошечку больш у адносіны паміж галоўнай гераіняй і Орлакам. Яны як быццам былі раней яшчэ знаёмымі такімі, да? Вось гэта, як я смяялася, для мяне гэта ў выніку апынулася гісторыя пра тое, што адбываецца, калі пасля поўначы піша былы хлопец. Вось чым гэта можа потым апынуцца. Але, ну, это цікава выглядала. І, ну, фільм сапраўды, як бы, ён уцягвае, ён вельмі атмасферны. Няма вось гэтай сацыяльнай нейкай палітычнай часткі, і можа яна і не патрэбная, бо гэта чысты энтэртэймент. Ну так. Гэта такое кіно, вось менавіта для кіно, для таго, каб гэта глядзець на вялікім экране, для таго, каб паглынуцца у эстэтыку, бо аператарская праца там сапраўды вельмі прыгожая, і так. Тут таксама трэба яшчэ дадаць, што як бы фільм гэта вельмі падобна на тое, што было ў Мурнау, таму што его так нібы цалкам энтэртэймент,
entertainment, такая забава для шырокай аўдыторыі, але там нямецкія крытыкі да ваеннага часу і ваенных часоў адлічвалі гэты перыяд, то бок такі важны фільм часоў Веймарскай рэспублікі да прыходу ўлады Гітлера. То бок гэта такое было фільм, які тлумачыў, чаму людзі вось пакарыліся фашызму, нацызму, і таксама праводзілі такія паралелі. Зараз такі паралелі правесці ў фільме Эггерса нельга, але гэта проста якасна і атмасферна зроблены фільм, які, прынамсі, можа не застанецца ў гісторыі, але гэта прыклад такой яркай рамесніцкай працы. Так, ну што, будзем абмяркоўваць фільм «Пуцін»? Пуцін, ну, можам і абмеркаваць. Ці такі, не, ідзем далей. Ну, можам абмеркаваць, насамрэч, ты ж яго глядзел, вось што ты думаеш? Я глядзела, я нават напісала не так даўно, але гэта так прыватна для сябе, напісала сваю рэцэнзію на гэты фільм, бо узгадала, што даўно я даўно не пісала рэцэнзіі, і мне было такое вызванне напісаць, паспрабаваць, і пісала рэцэнзію пра яго, даецца так недзе праз 3 тыдні пасля прагляду, у мяне быў такі інсайт, што я ведаю, што я магу сказаць пра яго больш. Не, ну гэта поўны трэш. Пачынаеш, калі казаць цэнзурна, то так, трэш, даволі ёмістае слова, не? Так і ёсць. Я просто думаў спачатку, што гэта трэба, як бы сказаць адразу, што гэта польскі фільм. Гэта такі польскі фільм, які ішоў у пракаце. Ён ішоў у пракаце ў 60 краінах света. Ну, то бок ён быў прададзены. Так, яго прадалі. І гэта, нагадай, дарэчы, хто стварыў фільм? Рэжысёр польскі Патрык Вега. Ён ужо раней быў вядомы сваімі эпатажнымі працамі, назовем это так. Ён вельмі любіць хайп, ён вельмі любіць кіно такое таксама засяроджанае і на сабе. Палітычная тэма яго не першая у фільмаграфіі, тому што ён літаральна пару гадоў таму зняў фільм таксама пра польскую палітыку. Уже не памятаю дакладна, як называецца, я па шчырасці не глядзела. Ад знаёмых палякаў ведаю, што першыя фільмы Вегі былі нават не такія благія, але потым чалавека кудысьці панесла. І ён пачаў вось рабіць такія праекты з амбіцыямі на пакарэнне ўсяго свету. І мне падаецца, што і Пуцін таксама стаў такім праектам проста зарабіць, каб быць першым, каб хайпануць на такой тэме, на тэме актуальнай па ўсім свеце. Але, калі ўжо сур'ёзна падысці да гэтай тэмы, што я для сябе адзначыла, гэты фільм не падобны на ні адзін фільм, дзе пра кіраўнікоў краін. Это не біяграфія. Это біяграфія, але которая не паказвае, увогуле ніяк не раскрывае гэтага персанажа. Калі ты глядзіш біяграфічныя фільмы, нават пра такіх, скажем, бэдбойсаў, як Пуцін, там хаця б неяк рэжысёры і аўтары фільмаў спрабуюць раскрыць гэтую асобу, паказаць, можа, нейкія іншыя бакі, можа, паказаць нейкую неадназначнасць гэтай асобы, ці пакапацца ў пытанні, у чым корань зла ў гэтага чалавека. Тут гэтага ўвогуле не было. Усё проста ў гэтым фільме звялі да таго, што Пуцінам кіруюць нейкія д'ябальскія містычныя сілы, і ўсё. І ўсё зло ў яго проста ад нейкіх паранармальных постацяў, якія яму кажуць, што трэба сказаць, што трэба зрабіць. І, вядома, праблема ўся праз тое, што ён не хрысціўся. Так. Адмыўся ад Бога, там ёсць якраз адна з такіх сцэнаў. Увогуле, я для сябе сфармуляваў, каб там доўга не распавядаць, што гэта такі не тыповы, але калі казаць такой мовай замежнага кіно, так, гэта тыповы ўсё ж такі эксплуатейшн, то бок эксплуатацыя вось эстэтыкі такога трэшу, але пры гэтым завязаны на сапраўдную біяграфію Пуціна. Там ёсць сцэны з вайной у Чачні, другой вайной у Чачні, там забойства Джахара Дудаева ёсць. Ён там працуе ў тым ліку з мэрам Санкт-Петербурга Сабчаком, і яго пераігрывае і забівае. Потым ён таксама прыходзіць да прэзідэнта Расіі Ельцына і таксама яго пераігрывае і захоплівае ўладу. То бок там усё так пабудавана, нібы сам Пуцін гэта проста майстар інтрыгі, ён там все ведае, дзякуючы вось гэтым патустороннім гэтым сілам.
Я крацей не ведаю, як такое магло ў галаву чалавеку прыйсці, вось Патрыку Вегі, як ён гэта пісаў гэты сцэнар, потому что ну выглядала, конечно, гэта все вельмі крынжова, асабліва калі ты чакаеш некую біяграфію, а там табе вместо гэтага задвигаць нейкі канспіралогію. Ну, так вось так і пісаўся сцэнарый. Ён адкрывае Вікіпедыю, глядзіць усё, што там напісана, або не ведаю нейкую якую-небудзь з кніжак вось канспіралагічнай пра біяграфію Пуціна, выдае усе тэорыі змовы так, як гэта ёсць. Адзінае, што дзіўна, заўважу, там не было тэорыі пра двайнікоў Пуціна. А, пра двайнікоў не было. Ні банкетна, ні удмурта, нікога не было. Чаму? Я вось гэтага не зразумела. Недапрацоўка Патрыка Вегі. Самае галоўнае. Так, вяртаючыся да бюджэту, я зараз спраўдзіла. Бюджэт гэтага фільма быў $15 000. У выніку пакуль што гэты фільм сабраў толькі амаль 350 000. Ого. Так што правал поўны. Я не ведаю. Я хацеў удакладніць, ты сказал 15 000 ці 15 мільёнаў. Ой, 15 мільёнаў долараў быў бюджэт, а сабраў пакуль што 350 000. Просто я вось сапраўды глядзеў гэты фільм, я вось не ведаю, як ты, я не бачыў гэтых 15 мільёнаў. У меня было адчуванне, што гэта, здымалі... Школьнікам далі пакапацца доп After Effects. Так, налажылі там шэй маску, вось гэтую штучнага інтэлекту, дипфейк на актора. Дарэчы, актора можна было просто... Ён сам па сабе падобны ўжо на Пуціна. Ну, просто падобнага на Пуціна. Навошта яму дипфейк, які тым больш вельмі дрэнна выглядае. Ну, то бок, было бачна, што... Ну, у меня, прынамсі, было адчуванне, што все ж таки Патрык Вега, не буду яго як бы абвінавачваць, таму што не ведаю, але было адчуванне, што фільм стваралі не дзеля таго, каб зарабіць грошы, а дзеля таго, каб іх адмыць. Таму што... Я таксама не здзіўлюся гэта як прынамсі рабіў, напрыклад, у сярэдзіне нулявых Уве Болл, нямецкі такі рэжысёр, які здымаў экранізацыі знакамітых амерыканскіх ігр і, ну, іграў з усяго свету, такіх знакамітых. Але ён проста карыстаўся падатковымі ільготамі, каб гэта абыходзіць і такім чынам зарабляць. А сам пры гэтым, ну, рабіў вельмі дрэннае і проста кіно. Ну, вось тут, магчыма, нешта падобнае, але паколькі мы да канца гэта не ведаем, то не будзем наводзіць паклёп. Так. Ну, ведаеш, ён сам пра сабе спекулюе, таму што ўся прома гэтага фільма ў Польшы будавалася на тым, што Вега хадзіў па журналістах, ну, ці яго запрашалі, яго запрашалі журналісты на інтэрв'ю, і ён усім распавядаў пра тое, як расійскія спецслужбы спрабавалі выцягнуць, паглядзець гэты фільм раней. Я такой, што, навошта, які сэнс? Якби, ну, у чым сэнс камусьці выцягваць гэты фільм раней, ну, тыпу, ну, бо ён там ледзь не скраў, там, супертайны ФСБ і гэтак далей. Ну, але гэтага нават не бачна. Ну, дзе гэтыя тайны? Там іх няма. Ну, там ёсць, канечне, смешныя моманты, калі, вось, напрыклад, там амаль не паказваюць яго прыватнае жыццё Пуціна, але ёсць сцэна, дзе ён зажимаецца з Алінай Кабаевай. Так, нага на плячы з Алінай Кабаевай, і заходзіць яго жонка Святлана, дзе ён ёй кажа, што я вось цяпер, мне будзе новая жонка. І ўсіх такая нямая паўза, і весь зал смяецца. То бок гэта сур'ёзная нібы сцэна, але яна выглядае настолькі нелепа, настолькі так бязглузда, што проста выклікае такі вельмі шчыры смех. Ну так. Тут нават ужо шкада і казаць. На MDB паставілі пакуль што гэтаму фільму 3, і я нават здзіўляюся. Мне здаецца, што нават каб да гэтай тройкі дацягнуць, гэта проста самі стваральнікі фільма там паадзначаліся і ўсё. Накручвалі. Нават сама адзінка і окей. Ну так, то бок гэта такі вельмі танны, вельмі такі сканцэнтраваны там на такіх нізменных адчуваннях гледача, то бок на забойствах, там вельмі шмат забойстваў, крыві, нейкіх трупаў, але пры гэтым все выглядае так вельмі танна, нібы глядзіш DVD, там фільм, які там адзін з 3, там ці адзін з 12, які ёсць на гэтым дыску, але пры гэтым ты там у кінотэатры і заплаціў за гэта, прынамсі, ну там, ну колькі, я плаціў 30 злотых за гэта, а гэта ўжо 10, ну так, 7 еўра, і гэта больш, чым можна было патраціць на галівудскае кіно, якое зроблена за сапраўдныя грошы. А тут... Ой, то я просто цешуся, што ў мяне гэты абанемент у Cinema City, таму я хожу за 50 злотых на ўсё, што хачу. Ось, і спадзяюся, мой уклад у гэты фільм Пуцін не быў аж такім вялікім, як твой. І да. Слухай, ну давай тады вернемся да добрага кіна.
Да, конечно, давай Нарэшце вернемся. хочется все ж таки пра нешта хорошае паразмаўляць, таму што зараз ужо пайшла таксама галоўная навіна гэтага месяца, нягледзячы на пажары і на ўсё, што адбывалася ў гэты час у Галівудзе. Мы маем намінантаў на Оскара, мы маем дату правядзення Оскара. На жаль, так, гэта будзе толькі ў сакавіку, то бок чакаць яшчэ больш за месяц, але ці ў сябе ёсць ужо фаварыты. Вось, напрыклад, нават берачы пад увагу вось гэтую галоўную катэгорыю, лепшы фільм, ці ў сябе атрымалася ўжо паглядзець усё, што там Не, я не ўсё паспеў паглядзець, але большасць фільмаў я бачыў. Я б сказаў, што у меня пакуль няма дакладнага фаварыта, тому што мне ёсць пэўны фільмы, якія цалкам не падабаюцца, а ёсць тое, што хутчэй за ўсё можа атрымаць. Я вось сёння перад нашай перадачай паглядзеў, які стаўкі зроблены, і ўсе ставяць на фільм «Бруталіст» Брэдзі Корбіта, які быў паказаны ў Венецыі, таксама там атрымаў прыз, калі не памыляюся, за рэжысуру. Вось. Так, я яго толькі на гэтым тыдні пойду глядзець, бо ў Польшчы прэм'ера толькі ў пятніцу, таму я яго яшчэ не глядзела. Але мне гэты фільм цалкам не падабаецца. Ён такі вельмі... Чаму? Таму што гэта такі тыповы прыклад пачынаючага аўтара, які хоча атрымаць прызнанне ў вялікай форме. У форме вялікага такога класічнага вялікага кіно. Ён робіць такі грамадзянін Кейн, фактычна, толькі пра эміграцыю, і таксама падзеі там развіваюцца адразу пасля другой сусветнай вайны ў Амерыцы і распавядаюць пра амерыканскую вось гэтую мару і так, як яна не спраўджваецца, і пра капіталізм, які эксплуатуе мастакоў. Там ёсць нават сцэна, ты яе пабачыш, дзе гэта амаль вельмі брутальна і натуральным чынам адбываецца. Але для мяне гэты фільм пусты цалкам. Я лічу, што гэта такі тыповы фармалізм, калі форма... Прычым такая, гэта добра якасна зроблены фільм, але ён нічога новага не распавядае нам. Гэта не прарыў у мастацтве. Я, прынамсі, не хацеў бы, чтобы гэты фільм, вось, калі была такая... Так, стаў галоўным. Мне вось больш падабаюцца такія эксперыменты, якія робяць еўрапейскія рэжысёры, як, напрыклад, Жак Адіар з Эміліяй Пэрэс. О, боже, это цудоўна просто. Я так полюбила гэты фільм. Просто само это насалоджванне і візуальнае, і музыкальнае, там такія крутыя... Гэта мюзікл. Пра наркакартэль. Пра наркакартэль, так. І... як там класна пастаўленая харэаграфія і ўсе гэтыя нумары, это суперскі просто ўпісана. Это вельмі прыгожы фільм. І я думаю, што ён таксама сярод фаварытаў з'яўляецца. Так, ён і з'яўляецца, ён сярод тых праектаў, якія атрымалі найбольшую колькасць намінацый у гэтым годзе. Тым больш, што гэта замежны фільм. Замежны фільм, таксама цікава. Это ж, здаецца, першы пасля «Паразітаў», да, фільм. Адзін з... Мне падаецца, увогуле зараз Оскар рухаецца ў бок менавіта міжнароднай прэміі. Бок гэта не толькі, калі раней казалі амерыканская прэмія. Так і было, гэта была стрикта амерыканская прэмія. Але вось пасля таго, што адбылося ў 17-м годзе, вось праз абнаўленне Оскара, праз вось гэту хвалю мету, тое, што прыйшлі новая такая кроў, новыя кінематаграфісты, якія абіраюць фільмы не толькі амерыканскія, не толькі такія вельмі кансерватыўныя, але вельмі эксперыментальныя па змесце, вельмі эксперыментуючыя з формай. Гэта вельмі класна. І у гэтым годзе так прыкладна і склалася. Калі вось паглядзець намінацыі за найлепшы фільм, то там можна, напрыклад, з такіх вялікіх праектаў можна значыць толькі «Дзюну», другую. Дэні Вільнёва гэта сапраўды вельмі такі аўтарскі, але блокбастер. Дарэчы, которая вельмі мала ў намінацыі «Дзюна» атрымала. Так. Але пры гэтым вось бачна, што кінематаграфісты, амерыканскія кінематаграфісты і замежныя кінематаграфісты, яны звяртаюць увагу агулам на тое, што паўстае прынамсі у Еўропе, у Азіі, азіяцкае кіно, вось як было з «Паразітамі». І зараз з фільмам Жака Адіара таксама. І яшчэ «Субстанцыя», таксама французскі фільм. Французскай рэжысёркі. Так, і гэта таксама вельмі важна, таму што агулам зараз і раней вельмі
была вялікая ўвага да фільмаў хорараў, то бок кінематаграфісты вельмі баяліся гэтага жанра, таму што лічылі яго такім вельмі нізкім, ну што там на патрэбу нейкай гледашоў, а тут як бы цалкам феміністычны такі ён прычым пра ўсё грамадства, пра ўсе гэтай болей распавядае. Мне ён вельмі спадабаўся. Пра субстанцыю, так? Пра субстанцыю, так. Цудоўна. Гэты фільм забуце Фаржа, Даніэла Фаржа ці Каралі Фаржа. Каралі Фаржа, вось французская рэжысёрка, якая таксама уклала, я так разумею, свой досвед такога пражывання ў свеце такого патрыархату, і яе гэтыя адчуванні, то, што яна набрала з іншых фільмаў, там і з Кубрыка, і з такіх прадстаўнікоў хорараў такіх вядомых, эстэтыку і падыходы, гэта вельмі класна адлюстравалася ў яе фільме, і класна, што гэты фільм не толькі атрымаў перамогу, прынамсі яго адзначылі на канскім кінафестывалі, але і той, што ён яго азначылі на Оскары, і гэта вельмі класная нагода сказаць, што аўтарскае кіно зараз фактычна руліць, тым ліку, ну, прынамсі, сядзіць у галаве амерыканскіх кінематаграфістаў, і то, што яны з'явіліся, гэтыя фільмы у намінантах, ну, гэта сведчыць аб тым, што таксама ўсё можа змяняцца, калі прыходзяць новыя людзі з іншым поглядам, і не ўсё такое кансерватыўнае, як раней любілі разважаць там крытыкі, напрыклад, «Залатого глобуса» і «Оскара», што ўсё можа змяняцца ў лепшы бок. Ну, тым больш, што субстанцыя яна ж сама крытыкуе вось гэты тыповы Галівуд і патрыархальны Галівуд і так далей, таму это ж такое адлюстраванне іх саміх жа у пэўным сэнсе. І так, тут яшчэ вось трэба зазначыць, што я думаю, што пераможа у секцыі анімацыйнага кіно латвійскі фільм «Платок» ці «Плынь». Плынь больш, так, да. Так, каб правільна перакласці. Таксама што робім ужо стаўкі? Я б зрабіў стаўку менавіта, што ён атрымае, таму што я глядзеў... Ён паскарыў свет «Флоу», я ўжо таксама шмат пра яго чула, і не, я яго паглядзела сама, і плюс шмат чытала вельмі паўсюль суперпазітыўныя водгукі пра яго. Ну, то бок, я таксама лічу, што гэта выбітны праект, асабліва для латвійскай кінематаграфіі, анімацыі аўтарскай. Таму што тое, што я глядзеў у гэтым годзе ад Дыснея ці ад галівудскіх студый, мяне нічога не зачапіла. Яны, бачна, все спрабуюць відавочна зарабіць грошы на нейкіх франшызах, як вось «Галаволомка 2», ці «Моана», яны вельмі слабыя з драматургіі, то бок яны вельмі якасна зроблены, але гэта ўсё ж такі другасны прадукт, такі культурны. Тым часам, калі ўсё ж такі «Плынь» гэта цікавы праект. Ён, канешне, таксама не сказаць, што суперпрарыўны, але мне спадавалася, што там няма людзей, там няма размоў, там толькі... нават няма, так. Так, там ёсць толькі вось гэтыя жывёлы, якія спрабуюць уратавацца у свеце, які запаўняе вада. І гэта вельмі падобна таксама на нашу вось такую беларускую рэчаіснасць, што нам таксама трэба гуртавацца і спрабаваць падтрымліваць адзін аднаго, праяўляць эмпатыю, падтрымку, і гэта такая вельмі трапная метафора, якая тлумачыць менавіта не тое, што адбываецца зараз там з міровой кінаіндустрыі, а хутчэй адлюстроўвае такі настроі пэўныя, рэзануе з тым, што адбываецца вось у нашым рэгіёне, і мне гэта вельмі імпануе. Мне адзінага са спісу оскараўскага мне было вельмі крыўдна, што я нідзе, ні ў аднай намінацыі не пабачыла два свае любімыя фільмы мінулага года «Challengers» і «Civil War». Чаму? Ну, гэта мне застанецца проста маім крыкам, але агульна спіс цікавы. Мне з катэгорыі найлепшы фільм засталося паглядзець толькі «Nickel Boys» і «I'm Still Here». Я вось глядзеў «I'm Still Here» у Венецыі. Гэта, дарэчы, таксама... Ну, гэта бразільскае кіно пра сям'ю палітыка. Пачатак 70-х, калі прыходзіць да ўлады хунта і фактычна рэпрэсуюць там не толькі бразільцаў, но і галаву сям'і. І вось яго жонка спрабуе дамагчыся справядлівасці. Гэта таксама вельмі беларуская, на мой погляд, гісторыя, якая тлумачыць, як можна змагацца з дыктатурай, калі ў цябе амаль нічога не засталося, акрамя рашучасці
ісці до конца. І вось гэта гісторыя, там, дарэчы, забуся акторку, яна атрымала на глобусе залаты глобус. Фернанда Торес, так. Яна атрымала ўзнагароду за сваю працу акторскую, і я буду за яе таксама балець на Оскары. Окей. Ну і так, бруталіст, але я яго пагляджу ўжо на гэтым тыдні. Хацела спытаць, вось вяртаючыся да яго, спойлер, не спойлер, галоўнага героя завуць Ласла Тот, і яго завуць так жа, як завуць чалавека з рэальнага жыцця, які совершил акт вандалізму проти скульптурнай групы Мікеланджела П'ета. Ці гэта мае нейкае дачыненне, нейкую сувязь з гэтым фільмам? Гэта абмяркоўвалі падчас прагляду фільма, што гэта ўвогуле значыць. Там на прэс-канферэнцыі Корбет казаў, што гэта такі зборны вобраз. То бок гэта не абавязкова нейкі сапраўдны персанаж, сапраўдны чалавек, але ўсё мае быць, гэта як бы працуе на крадзі самого фільма, таму што можна прыцягваць розныя адсылкі да яго. Я лічу, што гэта такая універсальная цалкам гісторыя. Праблема якой у тым, што яна шмат разоў ужо апаведзена, тым ліку амерыканскімі рэжысёрамі, і тут як бы нічога новага няма, гэта проста такі запыліўшыся сюжэт, які зараз спрабуюць там прадставіць як нешта новае. Мне падаецца, што гэта хутчэй такія бабуліны сярошкі, якія нарэшце пачысцілі, паказалі, нібы вось яны сапраўды новыя. Таму я, канешне, будзем глядзець, хто атрымае, но я буду ўсё ж такі балець, заўзець за іншыя праекты. Прынамсі, думаю, што можа все ж таки Эмілія Пэрэс стане фаварыткай і фаварытам, ці калі казаць пра кіно, гэтага сезона. Так, ну што, зробім ужо стаўкі, што ли, на гэтыя, на ролі, напрыклад? Ну, з фільмамі, так, за найлепшымі, то окей, зразумела. Лепшая мужская роль, напрыклад. Ну, я здзівілася, што тут трапіў Тімаці Шаламе, таму што мне па шчырасці фільм Боб Дилан Completely Unknown зусім не спадабаўся. Але мне ён не спадабаўся за кошт зместу, там абсалютна нейкі высаны з пальца канфлікт, які з'явіўся, і тое толькі пад канец гэтага фільма ён працякаў проста вось так ніяк. Не ведаю, ён не чапляў нічым, не ведаю, можа толькі нейкім сентыментам, тым, што там ёсць музыка, тым, што там ёсць Эдвард Нортон, які добра грае, але, ну, не ведаю, мяне Тімаці Шаламе ў гэтым фільме не пераканаў. Сінг-Сінг я, на жаль, не глядзела. А вось Файнс у канклаве, ну, можа быць. Так. Вось, на жаль, я фільм з Себасціяна Стэна. Вось гэта яшчэ таксама ў мяне ў спісе паглядзець. Мы ўжо размаўлялі пра гэты фільм. Вучня, да. І я не глядзела гэты фільм, але мне падаецца, што ён мае ўсе шансы. Я лічу так, што як бы лепшая роля Стэна, ён увогуле так за сваёй працы ў гэтым годзе, у яго выйшаў фільм таксама «Іншы чалавек», «Different Man», дзе ён грае чалавека з такімі опухолямі, які ад іх пазбаўляецца, але не можа знайсці потым сябе, калі вось цалкам становіцца такім вельмі прывабным, з такім сапраўдным Себасціянам Стэнам, румынскім акторам, які жыве ў Галівудзе. Але, канешне, яго праца ў фільме пра Трампа, гэты вучань, яна нашмат больш сур'ёзная, то бок ён там паказаў сябе як сапраўдны драматычны актор у розных такіх адценнях, ад такога вельмі камплексуючага мужчыны да такога сапраўднага сатрапа, якім зараз і з'яўляецца Дональд Трамп, які прыйшоў да ўлады. Я лічу, што гэта такая сінергія і часу, і мастацтва, якая павінна згуляць яму на карысць. Так, лепшая жаночая роля. Ну, я б... Ну, таке. Я нават не ведаю. Ну, ці Карла Гаскон, як... Я б ўсё ж такі... Я не глядзела I'm Still Here, можа, там было б, але я б тут ставіла на Дэмі Мур за субстанцыю. Так, у Дэмі Мур выбітная роля. Яна грае таксама амаль што з сябе, таму што яна таксама праводзіла аперацыі па паляпшэнню знешнасці, яна гэта не хавала. І яе роля таксама гэта адлюстроўвае. Плюс да гэтага яна... апошнім часам амаль ні ў чым такім заўважаным не свяцілася, не было ў яе... У яе ўвогуле ніколі не было такіх узнагародаў? Такога моцнага поспеху у яе не было. Гэта,
бадай што вось і напрыканцы можа быць, а можа не напрыканцы, гэта новы этап яе кар'еры. Тое, што яна стала фактычна зоркай канскага кінафестывалю, была заўважана на залатым глобусе, і у тым ліку я думаю, што яе адзначаць на ўзнагародах гільдыі кінаактораў, і то, што яна на Оскары, гэта ўсё грае на карысць. Я вось буду балець і за яе, і за Фернанду Торес. Я ўсё яшчэ тут з гэтага фільму. Мне падаецца, што гэтыя абедзве акторкі заслугоўваюць не толькі намінацыі, але і ўзнагарод. Так, лепшая мужская роля другога плану. У мяне тут ёсць фаварыт. Я просто адразу усе сыходзяць на другі план. Я тут заўзею усім сэрцам за Кірана Калкіна і за фільм «Real Pain». Это цудоўны фільм, які я паглядзела вось так, потому што я ўвесь гэты студзень даганяла фільмы з 24-го года, я паглядзела яго ў гэтым месяцы, і ён мяне вельмі моцна ўразіў сваёй гуманнасцю, чалавечнасцю і тым, што здавалася, гэта фільм пра боль там, звязаны з гістарычнай спадчынай, звязаны з нейкай сямейнай гісторыяй, з Халакостам, апынулася трошку апынулася гісторыя трошачку пра іншае, і у Кіране я вельмі шмат знайшла такіх паралеляў з рэальным жыццём у ягоным героі, таму гэта мой 100% фаварыт. Наконт Юры Барысава я нават no comment просто. Я не ведаю, навошта гэта. Я таксама не буду балець за Барысава, таму што я лічу, што гэта не яго невыбітная роля ўсё ж такі. Яго пабачылі, хутчэй за ўсё азначылі тым, што ён здымаецца ў амерыканскім фільме. Плюс мне падаецца, што гэта вось добра пішуць пэўныя расійскія крытыкі. Фільм, які дэманструе глухату амерыканскага кіно там да таго, што адбываецца ў свеце агулам, пазіцыю, прынамсі, яго стваральнікаў да сучасных праблемаў, то бок ён такі, мне падаецца, зусім па-за кантэкстам зараз. То бок я не магу балець за амерыканскае кіно, нават калі там вось пра амерыканскую мару нейкую, і там удзельнічаюць расійскія акторы, і гэта для мяне пакуль што па-за межамі разумення. Але я буду балець, мне падаюцца вельмі класнымі роля Гай Пірса ў «Бруталісце», пры тым, што я не люблю гэта кіно, але Гай Пірс там грае такого выбітнага, вельмі канцэнтравана злога імперыяліста, такога бізнесмена, капіталіста, які вось спрабуе эксплуатаваць у тым ліку герой Эдрена Броуді, які грае таго самага архітэктара. І гэта такая вельмі класная метафора на сучасны капіталізм і на капіталізм, які быў у другой палове 20-го стагоддзя. Вельмі выбітная роля і вельмі падобная на гэтую роля у Джэрамі Стронга ва «Вучні». Ён грае юрыста Роя Кона, які фактычна стварае Трампа. Ён яму дае такі скрыжалі, як трэба сябе паводзіць, каб ніколі не прайграваць, не цярпець паразу. І гэта вельмі яркая таксама роля, якая, канешне, таксама не вельмі выбітная, таму што, у прынцыпе, нешта такое ён граў у серыяле «Спадчыннікі», «Наследнікі». Але гэта яркая роля для такога аўтарскага кіно, і мне падаецца, яна таксама заслугоўвае адзнакі. Вось. Так, ну і давай апошняе тады паставім стаўку на жаночую роль другога плана. І я тут бы была б акурат тут за Зоі Салданію з Эміліяй Пэрэс. Так, я цалкам згодзін. Мне падаецца, што гэта за апошні час у Зоі Салданы дакладна адна з такіх яркіх роляў. Тым больш, што гэта не такі... Гэта аўтарскі і еўрапейскі праект. Гэта вельмі класна, што галівудскія акторкі могуць сябе прадстаўляць не толькі ў такіх блокбастарах, але і сапраўдным мастацтве, не толькі такім камерцыйна зараджаным. Так, бо яна была першапачаткова вядома больш праз гэты фільм «Guardians of the Galaxy». Так, «Вартаўнікі галактыкі», так і ёсць. То бок, гэта для яе прарыў сапраўдны. Я лічу, што, магчыма, яна можа і атрымаць гэтую ўзнагароду. Прынамсі, у меня стаўкі на яе. Таксама, канешне, можна атрымаць мая
улюбёная актрыса таксама з бруталіста зноў жа Фелісіці Джонс так яна мне вельмі падабаецца яе гульня у іншых праектах я бачыў тым ліку вялікіх праектах звязаны з зорнымі войнамі і з аўтарскімі праектамі які выходзілі на Netflix гэта вельмі добрая брытанская актрыса якая тут таксама грае такую жонку галоўнага героя ў бруталісце Эдрена Броуді у якой таксама ёсць праблемы і іх канфлікт ахулам таксама з'яўляецца важным элементам фільма і яна там вельмі ярка прадстаўлена яна там грае жанчыну з абмежаванымі магчымасцямі і гэта вельмі круто гэта вельмі ярка так прадэманстравана таму вельмі яркі акторскі перформанс які заслугоўвае не толькі вось номінацыі ну прынамсі ўзнагароды давай тады тут зробім паузу тому што ёсць яшчэ наступны месяц мы можам працягнуць свае стаўкі ў наступным выпуску і за гэты час яшчэ даглядзець тое што не даглядзелі так я б увогуле сказаў што канешне нашы то, што мы зараз кажам, гэта хутчэй суб'ектыўна. Ну, вядома. Ну, але... Так, дисклеймер, гэта суб'ектыўна. Але тут варта лічыць, калі вы хочаце сапраўды зразумець, хто хутчэй за ўсё атрымае ўзнагароду, трэба сачыць за тым, як раздаюць ўзнагароды ў гільдыях галівудскіх там. Гэта гільдыя кінаактораў, сцэнарыстаў, прадюсераў, аператараў, то бок тыя акторы і тыя выканаўцы кінематаграфісты, якія там будуць атрымліваць узнагароду, тыя хутчэй за ўсё, вось 90-95% яны атрымаюць і Оскар. Гэта такая залатая ісціна для стварэння нейкіх прагнозаў датычна оскарскай гонкі. Блин, ну гэта ж так нецікава. Адразу губляецца увесь элемент сюрпрыза. Інтрыгі няма. Ну, але калі вы робіце стаўкі пэўныя, то у букмекераў, то трэба арыентавацца менавіта на прафесіянал, таму што большасць гэтых людзей, якія знаходзяцца ў гільдах, яны потым галасуюць і на Оскары. Бок гэта ўсё вельмі звязана і вельмі важна, таму матайце на вус і карыстайцеся вось такой парадай. Цікава, ці Галівуд увогуле думаў гэта неяк рэфармаваць, яны, ну, это окей, нормальная. Я думаю, что гэта нормально, потому что гэта, ну, сістэма як бы індустрыйная, яна уплывае, калі б у нас, прынамсі, у Беларусі была такая же індустрыйная сістэма, все, я думаю, працавала прыкладна дакладна вось точно так же, як і у Амерыцы. Окей, добра. Тарас Тарналіцкі. Юлія Алексеева. Все. До сустрэчы. Гэты выпуск скончаны.